Раён Залінне, ён красамоўна сведчыць сваю назву, што это за раён. Склаўся гэты раён пасля правядзення в Гомелі Любава-Роменскай, в першую чаргу, пасля і Палескай чыгунак. І в першую чаргу быў забудаваны жыллём для служачых рабочих Гомельской чыгунки, ну, Любава-Роменской, Палескай чыгунки. Поэтому этот район не одночасно створаны, ну не то, что одночасно, но забудовывался он динамично, бесперапынно на протягу 30-40 год, вот починаючи от этой вызначальной рысы. Поэтому район несе на себе отбитки традиции драўляного будаўніцтва Гомельщины, традиции декоративного прыгоживания жылля, які былі прыняты, развіты на Гомельшчыне. І тым ён і цікавы, што ён цельна створаны на працягу, ну, фактычна да канца 20-го стагоддзя. Ён не мяняўся прынцыпова, тут не было пабудавана ніякіх буйных будынкаў вызначальных, прамысловых альбо грамадскіх будынкаў. І поэтому вот драўляная такая константа этого района, и она засталась и до сегодня лидирующей. Экскурсийный потенциал, ну, тут минимальный, мизерный, потому что протягивается перепланировка домов ихними господарами, новобудовництво, коттеджи, поэтому он постоянно страчивается, и он заходит. И поэтому вот то, что мы сегодня убачили, это, ну, спроба максимального такого, нейкая спроба уже реконструкции, погляда праз призму зробленого. И завсёды трэба улічваць, что не год, то меньше будынков, поэтому потенциал заходит. Ну и он все ж таки вот на такой специфичной ноте его можно провести. Ламаны уже таки дачный вариант. Але ось такі цельний і ще все ж таки ми бачимо простору стіни, да? Вот это вот заховалось один з, ну, скажем, лепших узоров сьогодні на вулиці Варбах, потому что остальные дома, вы бачите, там многие з них добудованы, там зменены. Ну, так. Это третья, апошняя в этом нашем сезоне экскурсия по городе, які знікае. Такую назву маюць наши экскурсии. Мы их проводили по шэрагу гомельскіх раёнаў гістарычных з традыцыйнай у тым ліку забудовай, якая зараз знаходіцца пад пагрозай поўнага знішчэння. Паводле новага генеральнага плана у цэнтральнай гістарычнай частцы ўсю яе знесуць. Ніякія раёны альбо музеі пад адкрытым небам, дзе можна было б гэтую забудову сабраць, пакуль што не падтрыманыя гарадскімі ўладамі. І таму вось мы паказвалі той горад, які рэальна знікае. Пасля апошняй нашай вось другой экскурсіі, якая была нядаўна, рэальна такі выпадак і адбыўся. Мы паказвалі людзям дом, які літаральна знеслі праз 3 дні пасля таго, як была наша экскурсія. Сённяшняя наша экскурсія была па раёне Гомеля Залінне, раён, які быў за чыгункай пабудаваны, за лініяй. Тут звычайна жылі рабочыя чыгункі і ў цэлым рабочы люд Гомеля. Таму вось наша такая структура экскурсіі дапоўнілася яшчэ рабочым такім раёнам, вось як раней жылі працоўныя нашага горада. Нашы экскурсіі выклікалі вялізную зацікаўленасць у грамадскасці Гомеля. На самай наведвальнай нашай экскурсіі было больш за 50 чалавек, што ўжо нават чыста арганізацыйна было цяжка праводзіць, паколькі столькі народу без рупара, без мегафона ўжо шмат чаго можа і не пачуць. І цікаўнасць увесь час расце, мы гэта адсочваем і ў сацыяльных сетках, у нас уже з'явіліся новыя сталыя наведвальнікі нашых мерапрыемстваў, і таму мы, безумоўна, іх будзем працягваць у новым годзе.